чакаюць свет слова пра маці. Раней за ўсіх яна ўстае, пазней за ўсіх кладзецца. Яна жыве, яна пяе і дзецям лепш пяецца. Ты рос, як цёплы каласок пры месяцы і зорах. Пачуеш, мілая, сынок, хоць будзе і за 40. За словам маці ў свет пайшлі маленства, мара, мова, і мір, і мужнасць на зямлі, жыцця твайго аснова. Каб не тужыла па начах, і падрастай на ўцеху, каб будзе ў матчыных вачах пабольш іскрынак смеху. Ты не шкадуй ласкавых слоў для роднай, для адзінай, адказвай маці на любоў, будзь родным, верным сынам. Міхась Скрыпка. Байка «Две пілы». Каля сяла зустрэлася з пілой піла. Адна як срэбра зяе, а другая зусім ржавая была. І вось, як кажуць, слова к слову, сяброўкі звялі размову. Галубанька, не пазнаю. Скажы мне, родная сястрыца, як ты сумела заіскрыцца? А я да сонейка ўстаю і ў лесе, ці на рыштаванні, з людзьмі працую да змяркання. У тым і ўвесь сакрэт, што я шліфавалася як свет. Ну, праца не па мне. Я лепей паляжу, ці пад страхой дзе-небудзь павішу, чым дрэвы пілаваць у зімніх завей. Ты мне адно, сястра, скажы, як трэба ратавацца ад іржы? Дык і дзіцё ж малое разумее, што нават сталь без працы ржавее.